Вітаю вас! Сёння нядзеля 22 мая. У эфіры тэлеканала Віцебск выніковая праграма «7 дзён». Мы гаворым пра самыя заўважныя падзеі мінулай сямідзёнкі. У студыі Вольга Шмаргун. Глядзіце сёння ў нашай праграме. Пятый усебеларускі народны сход. Усе раёны Віцебскай вобласці вызначыліся са сваімі дэлегатамі. У галоўнай грамадска-палітычнай падзеі прыме ўдзел 2500 чалавек з усёй краіны, па 350 ад кожнай вобласці. На суботній прамой тэлефоннай лініі са старшынёй аблвыканкама Мікалаем Шарснёвым пераважалі пытанні камунальнай сферы. Усяго паступіла каля 3 десяткаў зваротаў. Першая сярэдняя школа Лёзна адзначыла 150-годдзе. Да юбілею вучні высадзілі бэзавую алею, а адміністрацыя падпісала шэраг пагадненняў. Падрыхтоўка да 5-го усебеларускага народнага сходу працягваецца на Віцебшчыне. Усе раёны вобласці вылучылі сваіх дэлегатаў. Усяго ж у важнейшай грамадска-палітычнай падзеі прымуць удзел 2500 чалавек, па 350 з кожнай вобласці краіны. Гэта людзі самых розных прафесій, педагогі, ваенныя, прадстаўнікі АПК. Спіс дэлегатаў ад Віцебскай вобласці вывучылі нашы карэспандэнты. У канцэртнай зале Віцебск сабраліся тыя, каму працоўныя калектывы даверылі выбраць дэлегату абласнога цэнтра на адну з найважнейшых палітычных падзей бягучага года – 5-й усебеларускі народны сход. Сярод кандыдатаў прамыслоўцы, настаўнікі, медыкі, але галоўнае, кожны з іх мае актыўную грамадзянскую пазіцыю. В трудовых коллективах города Витебска проведено 281 собрание и 44 конференции, в работе которых приняли участие 62 340 человек. Исходя из установленной нормы представительства, один участник избирался от 2831 человека взрослого населения. В городе было избрано 810 уполномоченных. Вылучэнцу згодна палажэнню 164 указа прэзідэнта Беларусі аб скліканні ўсебеларускага народнага сходу выбіралі шляхам адкрытага галасавання. Папярэдне была абрана спецыяльная камісія. Усе 750 упаўнаважаных аднагалосна пацвердзілі склад прадстаўнікоў на народнае веча. Мне очень приятно, что я как представитель первичной организации общественного объединения Белорусский республиканский союз молодежи, учреждение образования средняя школа номер 14 города Витебска смогу посетить такое масштабное мероприятие 5-е всебелорусское народное собрание. Меня как педагога интересует вопрос социально-экономического развития страны и, конечно же, вопросы развития образования. Дарэчы, сацыяльна-эканамічнае развіццё краіны на 2016-2020 гады ў аснове асноў народнага сходу. Там жа падвядуць вынікі мінулых 5 год. Сярод прыярытэтаў павышэнне ўзроўню жыцця беларусаў. Кожны дэлегат едзе на сход са сваім бачаннем актуальных праблем грамадства і шляхоў іх вырашэння. Дырэктар Цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Тацяна Старынская плануе падняць на сходзе асаблівае пытанне. Большинство наших людей, те, кто получает адресную помощь, те, кто имеет инвалидность, конечно, также задумывались о своей роли в государстве и тоже приносили пользу, потому что очень многие, в общем-то, пассивный образ жизни занимают, ведут, не хотят работать, то есть я столкнулась с этим. И, в принципе, есть много возможностей им раскрыть себя, но вот какой-то образ такой более пассивный, паразитический образ, он как-то более приемлем, поэтому хотелось бы изменить ситуацию. Усяго ж ад паўночнага рэгіёну краіны на 5-й усебеларускі народны сход паедуць 350 чалавек. Канчатковы спіс дэлегатаў стане вядомы 19 мая. Сам жа народны сход адбудзецца 22 і 23 чэрвеня ў сталіцы. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Кожны рэгіён Беларусі накіруе на народны сход сваіх прадстаўнікоў. Іх колькасць залежыць ад колькасці дарослага насельніцтва. У Віцебскай вобласці самае шматлікае прадстаўніцтва будзе ў горада Віцебска, больш за 100 чалавек. Вся работа в области организована в соответствии с 104 указом президента. Создано 27 организационных комитетов. Прошли в соответствии с планом мероприятий, уже прошли выборы уполномоченных. Избрано 6601 человек. Гарадоцкі раён самы паўночны ў вобласці. Тут пражываюць больш за 20 000 чалавек. На 5-м усебеларускім народным сходзе яго прадставяць 7 дэлегатаў. У іх ліку Алена Краўцова, педагог з 20-гадовым стажам, прызнаецца, удзел у народным сходзе для яе вялікая адказнасць. Я, как заместитель директора, была выдвинута своим коллективом. Хочется знать перспективы развития системы образования, в частности, системы профтехобразования, для того, чтобы готовить рабочие кадры. Святлана Зуева узначальвае Гарадоцкі раённы савет дэпутатаў. Яе кандыдатуру адзінагалосна падтрымалі ў ліку першых, таму што асноўнае патрабаванне да ўдзельнікаў усебеларускага сходу быць спецыялістам у сваёй справе і рашаць праблемы, якія хвалююць грамадства.
Для меня, как председателя районного совета депутатов, конечно, это почетно, важно. Депутаты являются связующим звеном между властью и народом. Депутаты Городокского района примут самое активное участие в решении тех задач, которые поставит перед нами руководитель нашей страны. Імёны ўсіх дэлегатаў ад Віцебскай вобласці стануць вядомыя 19 мая. Усебеларускі народны сход – гэта адна з важнейшых формаў народаўладдзя ў Рэспубліцы Беларусь. Яго ўдзельнікі ацэньваюць дзейнасць улады на працягу апошніх 5 гадоў і вызначаюць асноўныя накірункі сацыяльна-эканамічнага развіцця дзяржавы на наступную пяцігодку. Першы усебеларускі народны сход адбыўся ў кастрычніку 96-го. Вольга Шмаргун, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Гарадок. Звароты грамадзян на прамыя тэлефонныя лініі скараціліся на трэць у параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года. Са студзеня па май выйшлі на дыялог з уладай каля 400 жыхароў Прыдзвіння. Сярод актуальных праблем – камунальная сфера. Якія пытанні турбавалі жыхароў рэгіёна падчас апошняй прамой лініі, раскажа Віктор Праліч. Суботняя прямая линия со старшиней облвыканкама Миколаем Шарснёвым пачалася со своеасаблівай справаздачы. Анализ звонков показывае станоўчую дынаміку іх знижения. Але маюць месца і два выпадкі прыцягнення да адказнасці чыноўнікаў за неналежныя адносіны да заяўніка ў Лепельскім раёне і ў Віцебску. Народ все это быстренько узнает, что на ихней стороне правда. И если где-то будут возникать вот такие хамские взаимоотношения со стороны наших работников, конечно, будет привлекать к серьезной ответственности. За 3 гадзіны дыялогу поступило каля 3 десяткаў звонков, тэлефанавалі з розных кропак рэгіёну. Віцяблянка Ія Дзервае звярнулася да кіраўніка вобласці з набалелай праблемай. Не першы год падвал 5павярхоўкі залівае нечыстотамі. Непрыемны пах стаіць тут круглы год. Меры, якія прымае мясцовая ЖЭУ, пакуль вынікаў не прыносіць. Вонь это идет в подъезд. Она периодически. Никто ни на что не обращает внимания. Была тут комиссия. Приехали. Перед комиссией взяли, засыпали этим самым. Опилками. Там было месиво уже такая. Вода, опилки напитались. Нам все время отвечают, что у нас в подвале сухо. Куда ни напишем, у нас в подвале сухо. И все. Мы уже просили, я лично просила, как председатель, дренаж нам сделайте нормальный, если нельзя в 10-м доме ничего сделать. Я в сантехнике не понимаю, но я понимаю так, что раз канализация течет, трубы старые, 45 лет домам, где-то труба прохудилась, наверное. Адначасова са здымачнай групай па адрасе праблемы прыехалі сантэхнікі і водаканал. Праз некаторы час спецыялістам удаецца знайсці прычыну, быццам бы звычайная ануча. Это неоднократно такое. Это уже не первый раз мы чистим, постоянно здесь канализацию, постоянно что-то достаем. Это, жильцы пользуются, не халатное отношение к канализации. Аднак жыхары, якія б'юцца 3-й год з пытаннем, выводзяць сваю формулу праблемы, якая ўзнікла. Если в канализацию периодически попадает тряпка, и эта канализация с 10-го дома с подвала плывет к нам в подвал, 8-й дом, то какая-то тряпка. Это же не надо быть очень умным, чтобы не понимать, что там дырявая труба. Пытанне пастаўлена пад асабісты кантроль кіраўніка вобласці. Між тым, Мікалай Шарснёў незадаволены такім шквалам звароту, звязаных з работай камунальных службаў. Старшыня облвыканкама плануе ў бліжэйшы час асабіста праверыць некаторыя праблемныя аб'екты, па якіх неаднаразова паступалі званкі і пракантралюе іх вырашэнне. У выпадку выяўлення неналежнага выканання адказнымі асобамі сваіх службовых абавязкаў, несвоечасовага рэагавання на звароты грамадзян, меры, па словах кіраўніка вобласці, будуць прымацца самыя жорсткія, нават да вызвалення займаемых пасад. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. На суботнюю тэлефонную лінію да старшыні Віцебскага аблвыканкама звярнуліся са сваёй праблемай і жыхары гарадскога пасёлка Сураж. Яны з нецярплівасцю чакаюць, калі пачне працаваць паромная пераправа. Пасёлак раздзяляе заходняя дзвіна. На левым беразе аптэка, амбулаторыя, сельсавет, на правым цэхі вытворчых прадпрыемстваў і жылая вуліца. Зімой паром рэканструявалі, аднак у сезон пераправа работу не пачала. У сітуацыі разбіраліся нашы карэспандэнты.
Паром праз заходнюю Двіну ў Суражы візітоўка невялікага пасёлка. Гэта адзіны населены пункт на Віцебшчыне, дзе дзейнічае паромная пераправа. І яна тут не дзеля красы. Гэта стратэгічны транспарт. Пасёлак падзелены ракой. На адным беразе сацыяльныя аб'екты, на другім жылая вуліца з насельніцтвам у 100 чалавек. Надо в больницу, поликлинику людям надо. Все-таки возраст, как не говорите. Здесь и молодежь, и возраст, всем. Паром необходим. Паромную пераправу звычайна адкрываюць у пачатку мая. Навігацыя на заходняй Двіне даўно стартавала, але паром у Суражы стаіць на месцы. Прычына – будаўніцтва ГЭС на заходняй Двіне. Закранула яно і берагі ў наваколлі Суража. Завершаться строительно-монтажные работы, это все приберется, подметется, уже примет более культурный вид. Пообещали сделать трапы для более безопасного спускания к парому пассажиров. Модернизованы и сам паром. Яго абсталявалі гідраўлічнымі прычаламі, якія здольныя вытрымліваць шматтонныя машины. А пакуль замест парома берагі заходняй Двіны злучае катар. Ён разлічаны на 9 чалавек. Пераправа займае лічаныя хвіліны. Праўда, габарытны груз не перавязеш. У якасці выключэння велосипед. І калі людзі да часовых цяжкасцяў прызвычаіліся, то мясцовыя прадпрыемствы нясуць страты. На правым беразе вытворчыя цэхі. Прадукцыю на катары не пераправіць, а ў аб'езд 80 кілометраў. Порядка 3 миллионов лишних на одну вывозку ложится, чтобы вывести лес на станцию железнодорожную, отправить нашим потребителям, покупателям. Себестоимость продукции возрастает. Как конкурировать? Звароты грамадзян вымусілі будаўнікоў скарэктаваць тэрміны рэканструкцыі пераправы. Спецыялісты абяцаюць, паром пачне функцыянаваць ужо ў чэрвені, на месяц раней, чым было запланавана. Остались работы по натяжению тросов и устройству дамб. Учитывая сложившуюся ситуацию, определены сроки окончания работ уже до 3 июня, чтобы в полном объеме данная переправа была в эксплуатируемом состоянии с нормальными техническими параметрами. Суражскі паром яшчэ і прыцягвае турыстаў, каб пракаціцца на рэдкім рачным судне. Сюды прыязджаюць нават з суседніх рэгіёнаў Расіі, а ўлетку госці змогуць ацаніць яшчэ і добраўпарадкаваную набярэжную і прычал. Артур Смоляков, Ольга Шмаргун, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебскі раён. Летась Новополоцк стаў лідарам сярод гарадоў Віцебскай вобласці па выніках работы эканамічнага сектара. Сёлета тут таксама адзначаецца станоўчая дынаміка па асноўных паказчыках эфектыўнасці народнай гаспадаркі. Сярэдняя заработная плата ў Нафтаградзе зараз каля 8 мільёнаў рублёў. Разам з тым на мясцовым рынку працы захоўваецца напружаная сітуацыя. Галоўны спосаб вырашэння праблемы – стварэнне новых працоўных месцаў. Над гэтым пытаннем сёння працуюць не толькі прадпрыемствы дзяржаўнай формы ўласнасці, а і прыватны сектар эканомікі. У першым квартале 2016 года ў Новополоцку з'явілася 14 новых арганізацый. За первый квартал текущего года уже создано 83 дополнительных рабочих места. У нас мы ожидаем, что, вот, как я уже говорил, произойдет ввод в эксплуатацию новых установок на нафтане. Это тоже даст дополнительные рабочие места. И такие рабочие места именно инвестиционные, высокотехнологичные, инновационные. Вот. Ну и параллельно, конечно же, мы довели задания, соответственно, нашим предприятиям, коммунальной собственности, городским предприятиям о создании дополнительных производств. Уклалі ў развіццё сельскагаспадарчай вытворчасці значныя сродкі, а дастойнага эфекту няма. Вынікі работы гаспадарак, якія былі перададзены прадпрыемствам-інвестарам, абмяркоўвалі на гэтым тыдні на нарадзе з удзелам старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва. Яе ўдзельнікі наведалі сельгаспрадпрыемства «Мазалавагаз» і абагульнілі станоўчы вопыт вядзення гаспадаркі, а таксама засяродзілі ўвагу на праблемных момантах. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. Гаспадарка «Мазалавагаз» была далучана да прадпрыемства «Віцебскаблгаз» у 2005 годзе. За гэты час у развіццё сельгасвытворчасці ўкладзена 220 мільярдаў рублёў. Пабудаваны робатазаваны комплекс на 930 галоў і малочна-таварная ферма з поўным цыклам кармлення і даення жывёлы на 216 галоў. Уведзена новая лінія для дапрацоўкі і пратраўлівання насення. Значныя сродкі ўкладзены ў будаўніцтва жылля для спецыялістаў, што дазволіла поўнасцю вырашыць праблему з кадрамі. Строгае выкананне тэхналогій, дысцыпліны, разумны падыход да арганізацыі працы. І як вынік, у гаспадарцы самыя высокія паказчыкі па вытворчасці малака. Для гэтага заўсёды ў дастатковай колькасці рыхтуюць кармы, прычым высокай якасці. В этом году планируем скосить на зеленую массу 1000 гектар многолетних трав, при этом заготовить 37 кормовых единиц на условную голову. В хозяйстве разработаны 3 схемы
травянистых кормов, то есть высажены ранние, средние и поздние сорта трав, то есть чтобы вовремя в определенную фазу брать каждый вид корма. Калі ёсць эфектыўнасць, ёсць жаданне працаваць, і ў інвестара не страчваецца жаданне укладваць сродкі, паколькі бачны перспектывы. На 2016 год планируется еще инвестировать в сельскохозяйственное производство «Мазалогаз» порядка 60 миллиардов рублей. Это комбикормовый завод стоимостью 29 миллиардов рублей, реконструкция молочно-товарной фермы в деревне Калиново на 24 миллиарда рублей и строительство здания для хранения и ремонта сельскохозяйственной техники на 14 миллиардов рублей. Зусім іншая сітуацыя ў гаспадарцы Выдрэя Лёзнінскага района. У 2005 годзе яе ўзяло пад сваю апеку Віцебскае аддзяленне беларускай чыгункі. Для мадэрнізацыі сельгасвытворчасці закупкі роботаў накіравала 55 мільярдаў рублёў, і справы пайшлі ў гору. Надоі перавысілі 5000 літраў малака на карову. Аднак з 2012 года, калі інвестар цалкам адвярнуўся ад гаспадаркі, вытворчыя паказчыкі сталі падаць. Адсутнасць уласных абаротных сродкаў, нізкая аснашчанасць тэхнікай – усё гэта адмоўна отбилась на махчимости рыхтовать у достатковой колькости кормы. Завезли уже более 650 тонн кормов, затратили на это практически 700 миллионов денег в этом году, да, в эту зимовку. Но еще проблема в хозяйстве очень большая, это размещение молодняка доращивания. Нету помещения хорошего, чтобы разместить и получить нормальные привесы, и как следствие вырастить нормальную телочку, получить нормальное молоко. Выручкі хапае толькі на заработную плату, не гаворачы пра тое, што трэба падтрымліваць у належным стане высокатэхналагічнае абсталяванне, роботы. За яго абслугоўванне гаспадарка запазычыла каля 500 мільёнаў рублёў. Таму сёння востра паўстае пытанне, дзе ўзяць грошы на развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы, захаванне і абнаўленне статку. Кіраўніцтва Віцебскага аддзялення беларускай чыгункі адмаўляецца аказваць дапамогу, спасылаючыся на адсутнасць сродкаў. Такую пазіцыю кіраўнік вобласці назваў поўнай бяздзейнасцю і безадказнасцю. Но если вы настаиваете, и мы видим, что у вас не срастаются никоим образом с сельхозниками взаимоотношения, значит, ничего другого я вам не предложу. Откупайтесь. В полном смысле этого слова. Мы вам подскажем, что в первую очередь в этом хозяйстве необходимо сделать. То ли там что-то приобрести с техники. Никто не будет завышенные требования предъявлять, но некий минимум, дабы хозяйство смогло самостоятельно работать, должен быть создан этот минимум. Вот мое требование. И ничего больше. Што рабіць з гаспадаркамі, якія пакінулі інвестары? Пытанне застаецца адкрытым. У кожным выпадку будзе прымацца канкрэтнае рашэнне. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка і Леонид Табола. Навіны Віцебск. З наступленнем летняга сезона узрастае верагоднасць заносу вірусу афрыканскай чумы свіней з дзікай прыроды, паколькі асноўнай крыніцай заражэння з'яўляецца дзікі кабан. Строгае выкананне мер бяспекі дазволіць захаваць стабільную эпідэміялагічную сітуацыю в обласці. На свінаводчых комплексах і дробна-таварных фермах, дзе сёння утрымліваецца больш за 320 тысяч свіней, узмоцненыя меры біялагічнай аховы. Адрамантаваны і ўстаноўлены агароджы, санпрапускнікі, сістэмы відэаназірання. Спецыялісты заклікаюць уладальнікаў прыватных падвор'яў, якія займаюцца вырошчваннем і развядзеннем свіней, праявіць пільнасць у гэты час года, па магчымасці утрымацца ад наведвання лясоў і прытрымлівацца элементарных правілаў бяспекі. В первую очередь мы должны обезопасить и себя, и то поголовье, которое мы содержим, от заноса. Каким образом? Ну, во-первых, конечно, надо обработать ту обувь, в которой мы были в лесу. И в этой обуви, в этой одежде не заходить в помещение, в котором содержатся свиньи. Не допускать посторонних лиц в помещении со свинопоголовьем. Также ограничить доступ, в принципе, исключить, чтобы посещали где-то охотники, люди, которые занимаются охотничьим хозяйством. Конечно, в кормлении свинопоголовья необходимо использовать только термически обработанные корма. Хотел бы обратить внимание именно на использование зеленки, когда население где-то пытается косить зеленую траву возле лесных угодий или там, где посещают кабаны, то хотя бы необходимо произвести ее какую-то, залить кипятком, чтобы исключить все-таки вот этот перенос возбудителей из дикой природы. Эпідэміялагічная сітуацыя ў вобласці стабільная. Выпадкаў заражэння вірусам афрыканскай чумы свіней на сённяшні дзень не выяўлена.
150-гадовы юбілей адзначыла днямі Лёзнінская сярэдняя школа нумар 1. Такая дата сабрала шматлікіх гасцей, выпускнікоў і настаўнікаў розных гадоў. Пра свята дабрыні і сардэчнасці, успамінаў і надзей. Святлана Макаева. Святочным караваем вітальнымі песнямі сустракалі гасцей сённяшняй вучні школы, якая вядзе сваю гісторыю з далёкага 1865 года. Ад народнага вучылішча царкоўна-прыхадской школы да сучаснай установы з профільным абучэннем, глыбокай метадычнай дзейнасцю, усебаковым развіццём патэнцыяльных магчымасцей вучняў, шлях, які аб'яднаў не адно пакаленне выпускнікоў і настаўнікаў гэтай школы. Более 80% наших учителей имеют первую и высшую квалификационные категории. В прошлом учебном году, благодаря творчеству, инициативе и преданности своему делу наших учителей, 80% наших выпускников профильных классов поступили в высшие учебные заведения. В общем, по школе 51% поступления в высшие учебные заведения. Около 40% работают на Лёзнинщине. Но все выпускники нашей школы помнят, любят своих учителей. И сегодня они у нас все на празднике. На сцену актовой залы узнімаліся ўсе жадаючыя, каб выказаць слова віншавання вучням, настаўнікам і адзначыць школа нумар 1 сапраўды першая і лідар по всім напрамках. Сярод выпускніков, прафесары, дыпламаты, урачы, пісьменнікі, артысты, генералы, грамадскія і палітычныя дзеячы. Из-за стен этой школы вышли такие просто гениальные руководители, государственные деятели, как Сергей Михайлович Шабашов, бывший первый секретарь Брестского Витебского обкома партии. И то, что сегодня мы в этом зале видим среди выпускников и нынешних руководителей Толочинского, Шумилинского, Лёзнинского района. То, что тут сегодня сидит руководство и люди, которые сегодня находятся у руководства и Аршанского региона, и Первомайского района города Витебска, ряда других, конечно, говорит о том, что школа является кузницей кадров. Для шматлікіх выпускнікоў, сярод якіх і паважаны чалавек у раёне, старшыня Лёзнінскага савета дэпутатаў Тамара Дрылёнак, родная школа заўсёды будзе сям'ёй. Это была и школа, это был и дом. Это было нечто, что заложило фундамент, наверное, не только у меня, а у выпускников всех поколений для дальнейшего старта в жизни. Вучні пры падтрымцы спецыялістаў цэнтральнага ботанічнага сада стварылі адзіную дэкаратыўную прастору, а выпускнікі 2016 года высадили бэзовую аллею. Школа дала мне хорошее образование, которое поможет мне в моей дальнейшей жизни. Также мне очень приятно, что на территории школы я посадила свою сирень, и она останется здесь на долгое время, как память обо мне и моих одноклассниках. Падчас урачыстасці былі падпісаны пагадненні аб супрацоўніцтве паміж Лёзнінскай школай нумар 1 і першымі школамі Вележа і Рудня Расійскай Федэрацыі. Граматы, сертыфікаты, падарункі, кветкі, музычныя нумары зрабілі гэту урачыстасць незабыўнай. Святлана Макаева, Кирилл Казберг, навіны Лёсна. У Міёрах увекавечылі памяць героя Савецкага Саюза Ягора Томкі. Імем легендарнага віцэ-адмірала назвалі сярэднюю школу нумар 3 райцэнтра. Ягор Томка прысвяціў марскому флоту 30 гадоў. У 1978 на падводнай лодцы адбылася аварыя. Дзякуючы герою ўдалося выратаваць экіпаж і вярнуць субмарыну ў порт, за што Марак і атрымаў зорку героя. Егор Андреевич Томко. Легендарный человек. И, конечно, присвоение его имени этой школе, где он в свое время и учился, является большим событием вообще в жизни нашей морской и особенно в жизни города Миоры и всего этого района. Мне нравились его качества, это его именно честность, это его служение Родине, это готовность защищать других, это готовность самопожертвования ради других, те качества, которые необходимы в любом обществе, в любом государстве, защищать Родину и жертвовать собой ради других. Гэта не адзіны знак пашаны з боку мясцовай улады. На малой радзіме земляка усталяваная мемарыяльная дошка. У гонар героя названая адна з вуліц раённага цэнтра Міёры.
У Віцебску адкрыўся кабінет псіхолага для работы з асаблівымі дзецьмі. Цяпер у распараджэнні маленькіх пацыентаў у спецыялістаў абласнога клінічнага цэнтра псіхіятрыі і наркалогіі ёсць пакой, аснашчаны інтэрактыўнай дошкай. За першымі заняткамі з прымяненнем новых тэхналогій назірала Юлія Устінова. Шасцігадовы Рома асцярожна з дапамогай псіхолага асвойваецца ў незнаёмай прасторы. Дзеці з расстройствамі аўтыстычнага спектру ўспрымаюць свет па-свойму. Ім цяжка ўзаемадзейнічаць з іншымі людзьмі. Інтэрактыўныя дошкі актыўна выкарыстоўваюцца ў сферы адукацыі, а вось у рэабілітацыі першы вопыт. Проще вовлечь их в это социальное функционирование, используя какие-то компьютерные технологии. И вот благодаря директору одного из наших предприятий мы смогли приобрести для кабинета нашего психолога интерактивную доску, которая поможет именно этим деткам через виртуальный мир социализироваться и вернуться в общество. Если посмотреть, до чего они добиваются после активного лечения и реабилитации, то я думаю, что эта игра стоит свеч. Адкрыццё новага кабінета ў клінічным цэнтры – адно з мерапрыемстваў праекта «Асаблівыя дзеці». Праект накіраваны на падтрымку непаўналетніх, якія пакутаюць на аўтызм. У Віцебскай вобласці гэты дыягназ маюць 103 дзіцяці. З рознымі псіхічнымі расстройствамі у спецыялістаў усяго назіраюцца 7,5 тысяч дзяцей рэгіёна. Интерактивная доска помогает нам социализировать деток. В форме игры мы можем заинтересовать их, можем научить читать, писать. Также, чем хороша эта доска, еще и тем, что могут играть несколько человек. То есть, таким образом мы можем деток подружить, можем научить их совместной деятельности. Кабінет для рэабілітацыі дзяцей з псіхічнымі захворваннямі, аснашчаны мэбляй, цацкамі і інтэрактыўнай дошкай з'явіўся дзякуючы спонсарскай дапамозе. Будаўнічая арганізацыя выдаткавала каля 70 мільёнаў рублёў. Я от лица своей организации, от руководства, от всего нашего коллектива сердечно хочу, чтобы оборудование, которое мы сегодня предоставили в клинический центр, приносило только пользу при лечении и профилактике отдельных видов заболеваний. И хочется обратиться к представителям бизнеса, представителям ответственного бизнеса, просто гражданам, что если вы хотите оказать помощь учреждениям нашим образования, здравоохранения, делать это на постоянной основе, либо на разовой основе, пожалуйста, вы можете обратиться в областную комиссию по делам несовершеннолетних, которая проведет соответствующую работу, и, скажем так, вы найдете те учреждения, которым сможете помочь. Рома займаецца пад наглядам спецыялістаў з 3-гадовага ўзросту. Ёсць пэўны прагрэс. У наступным годзе хлопчык збіраецца ў школу. Вы знаете, для ребенка вообще это новые впечатления. Мне очень понравилось. Мне понравился новый метод обучения. Теперь это новая доска. Я надеюсь, что мы будем теперь все больше и больше развиваться. Я думаю, что вообще нам понравилось все. Дзякуючы дапамозе нераўнадушных людзей і разнастайным сацыяльна-культурным мерапрыемствам праекта асаблівыя дзеці атрымліваюць шанс на паўнацэннае жыццё. Юлія Устінова, Кірыл Кайсберг. Навіны, Віцебск. Сонечныя дзеці, так называюць малых з сіндромам Дауна. Яны добрыя, спагадлівыя і вясёлыя. Па статыстыцы, ва ўсім свеце без бацькоў застаюцца 8 з 10 нованароджаных з сіндромам Дауна. Іх пакідаюць у раддоме. Як жыве і выхоўвае незвычайнага хлопчыка звычайная віцебская сям'я? У наступным матэрыяле. Мацвею 4,5. У хлопчыка сіндром Дауна. Даведаўшыся пра генетычныя асаблівасці дзіця, бацькі не апусцілі рукі, а вырашылі дапамагчы яму. Мама Мацвея Алена зацікавілася методыкай ранняга развіцця амерыканскага нейрапсіхолага Глена Домана. Спачатку бацькі спрабавалі займацца сынам самастойна. Потым, дзякуючы фінансавай дапамозе неабыякавых людзей, атрымалася двойчы наведаць інстытут развіцця чалавечага патэнцыялу ў Філадельфіі. Там пасля дыягностыкі Мацвею склалі індывідуальную праграму рэабілітацыі. Я рад, что мы работаем по этой программе Глена Домана. Ребенок изменился и внешне, и внутренне, и стал много понимать. Сначала добились мы понимания, теперь он читает, считает, ходит, бегает, делает кувырки, перекаты, делает упражнения на рукоходе. Это все дает сигналы в мозг. Ребенок развивается.
Кожны дзень Матвея распісана літаральна па хвілінах. Дыхальная гімнастыка, дыета, фізічныя практыкаванні, заняткі па картках-бітах. Кароткія практыкаванні чаргуюцца і паўтараюцца па 20-30 разоў за дзень. Бацькі ўпэўнены, фізічнае развіццё ўплывае на развіццё мозгу. Мозг дзіця здольны апрацоўваць велізарную колькасць інфармацыі. Многие говорят, что он не похож на ребенка с синдромом Дауна. Но опять же, это все волшебство делает программа по методике Домана. Там все дети на программе так меняются. Усё, што робіць дзіця з сіндромам Дауна, даецца яму значна цяжэй, чым здаровым дзецям. Старанні Матвея і яго бацькоў заслугоўваюць павагі. Конечно, он не соответствует своему возрасту, но прогресс он дал очень сильный. Скачок у него очень достаточно сильный. Вот, и мелкомоторика у него развита хорошо. Шнуровать он умеет уже, допустим, нанизывать бусы. Мелкие даже детальки какие-то такие вот он умеет делать. У свае 4,5 гады Матвей займаецца матэматыкай і авалодвае навыкамі глобальнага чытання. Сям'я чакае, што хутка сонечны хлопчык навучыцца гаварыць. Каб скласці далейшую праграму індывідуальнага развіцця, Матвею неабходна зноў наведаць амерыканскіх спецыялістаў. На гэта патрэбны грошы, якіх не хапае. Мы хотим обратиться к людям, чтобы помогли нам распространить информацию о Матвее, или, если кто может, материально поддержал нас, чтобы мы смогли продолжить начатое дело в реабилитации. Мы много сделали для этого, и не хочется останавливаться. Дапамагчы Матвею можна рознымі спосабамі. У сацыяльных сетках ёсць групы дапамогі Матвею Ніськову. Дабрачынны рахунак на яго імя адкрыты ў Беларусбанку. Таксама можна пералічыць любую суму на нумар тэлефона, які вы бачыце на экране. Юлія Устінова, Дмітрий Котаў, Навіны, Віцебск. Спецыяльнае мотападраздзяленне ДАІ з'явілася ў Віцебску. Інспектары на матацыклах патрулююць вуліцы і асаблівую увагу звяртаюць на ўладальнікаў мотатранспарту. Дзіцячыя аздараўленчыя лагеры рыхтуюцца да летняга сезону. Каля 16 000 школьнікаў сёлета змогуць адпачыць у загарадных лагерах з кругласутачным знаходжаннем. Працаваць будуць прышкольныя, профільныя і працоўныя лагеры. Ноч музею 2016. Большасць выставачных залаў Віцебска скончылі працаваць апоўначы, а некаторыя толькі раніцай. Цэнтрам перформансу стаў мастацкі музей. Гулі ў бабулі. Незвычайнае сямейнае свята наладзілі ў вёсцы Заронава Віцебскага раёна. Удзельнікаў сустракалі са славутай беларускай гасціннасцю. У мінулыя выхадныя на адной з цэнтральных вуліц Оршы адбылося рэзананснае дарожна-транспартнае здарэнне. Матацыкл урэзаўся ў аўтамабіль таксі. Абодва вадзіцелі, 60-гадовы таксіст і 25-гадовы байкер, загінулі на месцы аварыі. Па папярэдніх дадзеных, аўтамабіль таксі выязджаў з другаснай дарогі на галоўную, па якой з высокай хуткасцю і рухаўся матацыкліст. Прычыны і абставіны дарожна-транспартнага здарэння высвятляюцца. Узбуджана крымінальная справа. С наступлением сезона, этого весенне-летнего периода, участились дорожно-транспортные происшествия. Есть уже и погибшие, есть раненые. И практически каждые выходные какие-то происшествия случаются. Вот. Водители мототранспорта позволяют себе снимать номерные знаки, превышать скорость. Хотелось бы обратиться на примере вот этого дорожно-транспортного происшествия, действительно, чтобы все задумались о своем поведении на дорогах. Мотацыклісты і перавышэнне імі хуткасных рэжымаў сапраўдны галаўны боль дзяржаўтаінспектараў. З пачатку года на дарогах вобласці адбыліся 9 аварый з удзелам мотатранспарту. У іх 3 чалавекі загінулі, 6 атрымалі траўмы. Тым часам дзяржаўтаінспекцыя вобласці абзавялася ўласным падраздзяленнем матацыклістаў. Гэта звязана з вялікай колькасцю аварый з удзелам мотатранспарту. І прычына ў большасці выпадкаў перавышэння хуткасці. Інспектары на матацыклах адкрылі паляванне на парушальнікаў. Яны патрулююць не толькі вуліцы горада, пры неабходнасці выязджаюць і ў раёны вобласці. За работай мотапатруля назірала наша здымачная група. Інспектор ДПС Александр Казунка добра ведае, што такое хуткасны адрэналін. На ўласным байку ён ганяў не 1 год, а цяпер перасеў на службовы. Патрульна БМВ за одну змену намотвае больш за 100 кіламетраў па вуліцах горада. Спецгрупа фіксуе парушэнні, складае адміністрацыйныя пратаколы. Праўда, весці праследаванне пакуль не даводзілася. Само з'яўленне супрацоўнікаў мотоотрада як лепшая профилактика. Данный мотоцикл развивает скорость свыше 200 км в час. При необходимости, если не будет мотоцикл какой-то, либо водитель управляет мотоциклом, не будет подчиняться законным требованиям, мы, соответственно, его догоним и, соответственно, привлекем к административной ответственности.
Атрад створаны на базе спецыяльнага ўзводу батальёна ДПС. Сёння ў складзе мотападраздзялення 2 матацыклы і 4 інспектары. Яны прайшлі спецыяльнае навучанне, здалі неабходныя залікі. Службу нясуць у 2 змены. Пры неабходнасці выязджаюць на дзяжурства і ноччу. Паколькі матацыклісты любяць паганяць па аўтамабільных трасах, то сустрэць мотапатруль можна і ў Віцебскім раёне. На территории области 9 совершено дорожно-транспортных происшествий уже в этом году, в которых 3 человека погибло, 6 получили ранения различной степени тяжести. Я считаю, что это надо исправлять. Поэтому создано это подразделение, которые работают именно целенаправленно по направлению мототранспорта. Аднак вузкай накіраванасці ў мотапатруля няма. На дарогах спыняюць у тым ліку і аўтамабілістаў-парушальнікаў. А паколькі для віцебскай інспектары на матацыклах пакуль у навіну, то даводзіцца яшчэ і лавіць на сабе зацікаўленыя позіркі і адказваць на пытанні дапытлівых школьнікаў. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. У Віцебскай вобласці, як і ва ўсёй краіне, пачалася вясенняя прызыўная кампанія. Да канца мая толькі з паўночнага рэгіёну краіны зменяць грамадзянскую форму адзення на вайсковую каля 1500 чалавек, 100 з якіх пройдуць службу ў рэзерве. У залежнасці ад адукацыі маладым людзям жыць па статуце прыйдзецца ад года да 18 месяцаў. Тэму працягне Віктор Праліч. Александр Чарталысаў не так даўно скончыў Віцебскі дзяржаўны політэхнічны каледж. Учарашні малады спецыяліст зараз без 5 хвілін абаронца айчыны. Прызнаецца, што трапіць у адно з прэстыжных вайсковых фарміраванняў краіны марыў даўно. Пойду служить в ВДВ, 103-ю мобильную бригаду. Это очень хорошо, что я попала именно в ВДВ, в элитные войска, потому что много друзей у меня служили. И ВДВ очень закаляет дух, силу, выносливость. Таких, як Александр, з абласнога военкомата ў першы прызыўны дзень адправілі 170 чалавек. За плячыма строгі медыцынскі і псіхалагічны адбор. Сярод часцей, куды накіруюць прызыўнікоў, ваенная камендатура ўзброеных сіл горада Мінска, славутая 103-я мабільная брыгада Віцебска, кіналагічны цэнтр у Колодзішчах, брыгада спецыяльнага прызначэння ў Мар'інай Горцы. Основная задача для них правильно, гармонично, без проблем, с хорошим здоровьем влиться в новую среду, в новый воинский коллектив, и чтобы как можно комфортнее для них прошло вот этот вот переход из гражданской жизни в жизнь уже военнослужащего срочной службы или резервиста. Поэтому это основная для них задача сейчас. Ну а далее уже в зависимости от специфики той или иной воинской части выполнение задач уже по предназначению. Пасля прыезду на месца дыслакацыі воінскіх фарміраванняў часцей папаўнення чакае курс маладога байца. Гэта азы вайсковай навукі. Спецыяльнасці байцы пачнуць асвойваць пасля прынясення прысягі. Вясенняя прызыўная кампанія фінішуе 31 мая. Апошнім этапам будуць укамплектаваны сухапутныя і паветраныя войскі. Да канца вясны папоўняць рады ўзброеных сіл і тыя, хто будзе абараняць інтарэсы Беларусі на дзяржаўнай мяжы. Усяго ж з Віцебскай вобласці аддадуць абавязак радзіме каля 1500 маладых людзей. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. До 25 мая ўсе аздараўленчыя лагеры для дзяцей з кругласутачным і дзённым знаходжаннем павінны завяршыць падрыхтоўку да сезону. Гэта абмеркавалі на семінары нарадзе прадстаўнікі адпаведных службаў, якія задзейнічаны ў арганізацыі летняй аздараўленчай кампаніі, а таксама начальнікі і галоўныя бухгалтары загарадных лагераў. Из бюджета государственного социального страхования выделено 1 110 000 000. Из областного бюджета 5 400 000 000. Порядка 5 миллиардов планируют вложить в оздоровительные лагеря собственники. В этом году средства субботника не предусматриваются на подготовку, но те средства, которые выделялись в предыдущие годы, позволили значительно улучшить материально-техническую базу оздоровительных лагерей. И сегодня эти оздоровительные лагеря уже намного лучше имеют материальную базу и готовы к приему детей. На летні адпачынак дзяцей сёлета прымуць 29 стацыянарных загарадных лагераў з кругласутачным знаходжаннем. Адпачыць тут змогуць каля 16 000 дзяцей. У тым ліку амаль 3000 у профільных лагерах. Сярод іх наваполацкі лагер «Водна-лыжнік», які знакаміты спартанскімі умовамі знаходжання. Наш лагерь работает в 3-сменном режиме.
Первый заезд уже будет с 15 июня, и заедут 60 детей. Наши дети не только там тренируются, но и отдыхают, закаляются, учатся общаться друг с другом, учатся обслуживать себя в быту, потому что возрастная категория у нас от 6 до 18. И очень много, особенно на первую смену, у нас поедет детей 6, 7, 8 лет. Першую змену ў загарадных лагерах плануецца пачаць з 15 чэрвеня. Працягнецца яна 18 дзён. Стоимость путевки порядка 4 миллионов рублей. Дотация из бюджета государственного социального страхования составит 1 400 000. Оставшуюся сумму будут доплачивать родители сами или организации, где они работают, либо оказана помощь профсоюзных комитетов. Акрамя таго, сёлета 28,5 тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак правядуць канікулы ў лагерах дзённага знаходжання. Да пачатку каляндарнага лета крыху больш за тыдзень. Ці парадуе надвор'е ў апошнія вясновыя дні сапраўднай цеплынёй? Даведаемся у маёй калегі Вікторыі Целябковай. Яна ўжо задала гэтае пытанне сіноптыкам. Вітаю вас, партнер добрага надвор'я, газета «Витьбичи». Я люблю свою работу, своих друзей, свою семью, и мне нравится, что любимая газета «Витьбичи» всегда пишет о самом главном. «Витьбичи» для меня и для тебя. Подпишись сегодня. Лето не за горами, але сур'ёзнага пацяплення не чакаецца. Слупкі тэрмометру будуць паказваць плюс 17, плюс 19. У сераду тэмпература падымецца да плюс 20. Такія ж паказчыкі прагназуюцца і ў суботу. Сонейка хоць зрэдку будзе радаваць, а вось дажджы на працягу тыдня не супакояцца. У сераду і чацвер нават з навальніцамі. Але дождж з такой тэмпературай толькі станоўча паўплывае на будучы ураджай. Дзякуй, Вікторыя, а мы працягваем выпуск. У абласным цэнтры завяршылася рэспубліканская спартакіяда выхаванцаў дзіцяча-юнацкіх школ па грэка-рымскай барацьбе. Турнір сабраў рэкордную за апошнія гады колькасць удзельнікаў – больш за 240 спартсменаў. Яны разыгралі медалі ў 10 вагавых катэгорыях. Якія асаблівасці меў сёлетні старт і якая школа стала пераможцай? У рэпартажы Сергея Мисурагіна. Рэспубліканскую спартакіяду па грэка-рымскай барацьбе Віцебск прымаў другі год запар. Мясцовыя барцы і спецыялісты сябе добра зарэкамендавалі як арганізацыі спаборніцтваў, так і сваімі выступленнямі. Дзяржаўны трэнер Александр Козловскі казаў, што федэрацыя ні хвіліны не вагалася, дзе правесці гэты важны турнір. Мне это интересно как спортсмену, мне это еще интересно и как тренеру, и как руководителю, потому что из этих ребят через 4 года олимпийский цикл пройдет, и многие из них уже будут бороться на уровне международном, это за юниорские и юношескую команду. Асаблівасцю спартакіяды з'яўляецца тое, што на турніры выступаюць каманды, якія сталі пераможцамі сваіх унутраных стартаў. І гэта не абавязкова барцы з абласных цэнтраў. Шанс праявіць сябе атрымліваюць спартсмены з невялікіх гарадоў і райцэнтраў. А яшчэ на турнір прыязджаюць атлеты за асабістыя сродкі, каб выступіць у індывідуальным заліку. 242 участника было. То есть на моем веку я столько участников на соревнованиях не видел. Приехали многие эти области. Команду Витебской области на турнире представляли выхованцы профсоюзной спортивной школы «Осилок». Наши земляки заўсёды ведаюць барацьбу за место на п'едэстале. Але ў першы дзень спаборніцтваў нікому з віцеблян не ўдалося прабіцца ў фінал. Кірыл Мальчыкаў не хаваў расчаравання ад бронзавай узнагароды. Хлопец зразумеў, чаго яму не хапіла для перамогі. Не хватило, видимо, силы, выносливости, ловкости, скорости. А лаўры пераможцаў на гэты раз дасталіся прадстаўнікам Гродзенскай здюшар профсоюзу. Наши земляки выступили няўдала и заняли 15-е место з 34 команд. Лепшы вынік показаў прадстаўнік Сенінскай школы барацьбы Артём Кацер. Ён заваяваў серабро ў вазе до 35 килограммов. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, навіны Витебск. На наступным тыдні спартсменам Віцебскай вобласці будзе дзе праявіць сябе. Большасць стартаў нашы землякі правядуць на выездзе, і тым каштоўней будуць здабытыя перамогі. З анонсам падзей мой калега Сергей Мисурагін. Прывітанне, Вольга. На наступным тыдні стартаў будзе няшмат, але кожнае спаборніцтва як экзамен для спартсменаў. Нашы скакуны на батуце і цяжкаатлеты заўсёды знаходзяцца на вядучых ролях у нацыянальных зборных, а таму чэмпіянаты Беларусі стануць для іх добрай праверкай сіл напярэдадні міжнародных стартаў. Не забудзем і о прадстаўніках гульнявых відаў спорту. Іх таксама чакаюць нялёгкія выпрабаванні.
Пачну агляд з матчаў футбольнага першынства. У нядзелю падапечных Сергея Ясінскага чакае няпросты выязны паядынак супраць мінскага «Дынама». На старце розыгрышу сталічная каманда згубіла шмат ачкоў, і таму ў родных сценах будзе рэабілітавацца ў вачах балельшчыкаў. У панядзелак 23 мая наваполацкі «Нафтан» на сваім полі сустрэнецца з «Гранітам» з Мікашевічаў. Дагэтуль землякі атрымалі некалькі перамог у розыгрышы, і гэта павінна надаць камандзе дадатковых сіл, каб пакінуць апошнія радкі турнірнай табліцы. І ў працяг тэмы гульнявых відаў спорту. У суботу ў Брэсце стартуе першынство Рэспублікі Беларусь па гандболе сярод юнакоў і дзяўчынак імклівы мяч. Нашы землякі ў гэтым відзе спорту зорак з неба не хапаюць, але пры ўдалым раскладзе могуць паказаць свае лепшыя якасці. А зараз да іншых відаў спорту. З 29 мая ў Магілёве стартуе чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Фаварытам гэтых стартаў з'яўляецца зборная каманда Віцебскай вобласці. Але і ў іншых рэгіёнах краіны падрастаюць перспектыўныя атлеты, а значыць і расце і ўзровень канкурэнцыі, што толькі на руку беларускім батутыстам. А тым часам Гродна прыме чэмпіянат краіны па цяжкай атлетыцы. Зборная Прадзівінскага краю выставіць на гэты старт аптымальны састаў, каб прэтэндаваць на медалі ў большасці вагавых катэгорый. А зараз рушым у рэгіёны. 27 мая ў Сяно пройдзе 18-й адкрыты турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці героя Савецкага Саюза Пятра Машэрава. Арганізатары чакаюць у госці больш за 100 спартсменаў з гарадоў і райцэнтраў Беларусі. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Прыйшоў час развітацца з табой. Дзякуй, Сергей, за цікавы спартыўны анонс, а мы працягваем. У ноч музею ў Віцебск забыўся пра сон, каб далучыцца да прыгожага. Большасць выставачных залаў скончылі працаваць апоўначы, а некаторыя толькі раніцай. Галоўнай пляцоўкай стаў мастацкі музей. Яго наведвальнікі змаглі не толькі ўбачыць цікавыя экспазіцыі, а і акунуцца ў розныя перыяды шматвекавой гісторыі горада. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Для Віцебскага мастацкага музея гэта ўжо трэці падобны перформанс 2010-га. Шматлікія залы ператварыліся ў інтэрактыўную прастору з таямніцамі і легендамі замкавай гары. Гістарычная частка горада, яе летапісы, персанажы сёння ў цэнтры канцэпцыі. Гэта ноч адкрывае таямніцу музея. Менавіта тут, у 19 стагоддзі, узвышалася замкавая гара, на якой, па легендзе, княгіня Вольга заснавала Віцебск. З таго часу побач заўсёды блукае белая панна. Па народным павер'і яна ўзлятае над горадам перад вялікімі войнамі. Сёння гаспадыня замкавай гары сустракала гасцей культурнай бяссонніцы. Я хочу папярэдзіць, што вас чакаюць неверагодныя цуды. Я дозволю вам зазирнуть кожный куточек своего палацу. Мы никогда еще Ночь музеев не посвящали вот так конкретно, четко истории города Витебска. И у нас получилось, причем мы не полезли в историю, а в основном на художественных проектах, на каких-то культурных проектах. И выдерживаем и концепцию художественного музея, и в то же время концепцию, заявленную ИКОМом. Нам любыми средствами нужно привлекать к нам в музей молодежь. Ночью молодежь пойдет. 720 гадоў з дня нараджэння Альгерда мастацкі музей адзначыў выставай выяўленчага мастацтва ў гонар вялікага князя. Аўтары 72 работ, жывапісцы з усіх куткоў Беларусі. Уласнае бачанне вобразу легендарнага гістарычнага персанажа на кожнай карціне. Адкрыцця экспазіцыі чакаў увесь горад. Мінскія мастакі збіралі працу ў Мінску, мы збіралі працы тут ужо больш усходніх нашых суседзяў, Магілёў, Віцебск. Усё гэта звезлі сюды, і вот тут атрымалася амаль музейная выстава. Здаецца, сучасныя творы, але яны выглядаюць ужо як творы мастацтва вартыя музею. І вельмі прыемна, што шмат моладзі і шмат старых сталых мастакоў, якія ўжо даўно працуюць у гэтай тэме. Гэтай ноччу ў мастацкім музеі сустрэліся некалькі эпох. Адважныя ваяры ў даспехах з першай паловы 14-га стагоддзя, беларуская шляхта ў бальных сукенках і касцюмах 19-га, сучасныя мастакі з майстар-класамі для ўсіх жадаючых. А яшчэ маскарад, тэатр ценяў, вершы, опера, казкі. Тыя, хто сёння прыйшоў у музей, цалкам аддаліся атмасферы, якая панавала ў кожным кутку будынка. Мы окунулись в атмосферу 16-го стагоддзя. І нават звярніце увагу, аркестр музыкаў балалаечніц, жанчын. Мне спадабаліся іх сцэнічныя касцюмы, яны недзе пераклікаюцца з той эпохай. Это ўсё ўражвае, і это ўсё вельмі прыемна.
С кожным годом ноч музея у Витебску набирае популярнасць, нягледзячы на незвычайны для культпаходаў час. На гэта і разлічвалі стваральнікі праекта. Разбурыць стэрэатып аб тым, што музей гэта сумна, бо ноч час цудаў і чарадзейства. Артур Смоляков, Александр Прыстаўка, тэлерадыёкампанія «Витебск». А на сцэне тэатра цырк. На гэтым тыдні коласаўцы ладзілі прэм'еру спектакля «Смяротны нумар» паводле п'есы расійскага драматурга Олега Антонова. Пастаноўку ажыццявіў Міхась Краснабаев, які ўпершыню паспрабаваў сябе ў жанры трагікамедыі. Рэжысёр параўноўвае сюжэт спектакля з лёсам акцёра. Каб спектакль жыў, акцёр павінен адмовіцца ад сваёй індывідуальнасці і стаць неад'емнай часткай агульнага відовішча. У спектаклі гарманічна спалучаюцца тэатральнае і цыркавое мастацтва. Пластычныя нумары, фокусы, клоунада змяняюцца глыбокім псіхалагічным лірызмам, які ўтойваецца пад грымам і маскамі. П'еса гэта спадабалася тым, што там закладзена ўсё, пра ўсё наша жыццё, пра клоунаў. Наша ж жыццё як это? Мы ж існуем у жанры трагікамедыі ў жыцці. Так як клоун. І праз іх лёс, праз лёс аднаго клоуна мы проживаем разом это жыццё і спрабуем зразумець, што гэта такое, што такое мы. У спектаклі задзейнічаны маладыя акцёры, якія выступаюць пад маскамі клоунаў. Ролю сталага клоуна сыграў Геннадзь Гайдук. Сцэнаграфію да спектаклю зрабіў сам Міхась Краснабаев, а пастаноўку харэаграфічных і пластычных нумароў ажыццявіла Дзіяна Юрченка. Адразу 2 гран-пры ўручылі на міжнародным фестывалі патрыятычнай песні «Салдаты Айчыны». Ён прайшоў у Віцебску ў мінулыя выхадныя. Лепшымі журы прызнала Вадзіма Воўка з Малдовы і вакальную групу народнай студыі эстрадных спеваў «Крэатыў» Зоршы. Удзел у конкурсе прынялі выканаўцы з Беларусі, Расіі, Украіны, Літвы, Латвіі, Малдовы і Казахстана. Гэта самадзейныя артысты, удзельнікі баявых дзеянняў у Афганістане і члены іх сем'яў. Фестываль арганізаваны па ініцыятыве Камітэта па справах воінаў-інтэрнацыяналістаў пры Савеце кіраўнікоў урадаў дзяржаў-удзельніц СНД. Сёлета форум патрыятычнай песні прысвяцілі 71-й гадавіне Вялікай перамогі і 27-й гадавіне вываду савецкіх войскаў з Афганістана. Члены журы адзначылі высокі выканаўчы ўзровень усіх удзельнікаў. Незвычайнае сямейнае свята знайшло прапіску ў вёсцы Заронава Віцебскага раёна. Гулі ў бабулі сабралі не толькі удзельнікаў бясплатных курсаў «Мова на нова», а і ўсіх аматараў беларускага слова. Як віталі і чым забаўлялі гасцей на гасціннай беларускай зямлі, ведае Інна Кірыенкава. Атмасфера беларускасці і нацыянальнай еднасці панавала на свяце, а пачалося ўсё са спеўнага сходу, які праводзіў саліст Белдзяржфілармоніі Сяржук Доўгушаў. Разам з ім усе госці спявалі вядомыя беларускія песні, вадзілі карагоды. Купалинка, купалинка, темная ночка. У незвычайным фармаце сёлета вырашылі правесці свой выпускны баль арганізатары бясплатных курсаў «Мова на нова». А ролю гаспадыні свята адвялі кіраўніку Заронаўскага музея. Маем гонар прыняць людзей, а для нас яшчэ чаму вось гэта знакавае? Таму што мы зараз святкуем 30-годдзе нашага музея. Вось мы ўжо як бы цэлы год вядзём такую нейкія імпрэзы, выданне кнігі адной, стварэнне кінафільма, зараз выданне другой кнігі маёй. І дарослыя дзеці з задавальненнем бавілі час у маляўнічай вёсцы Заронава. А пазабавіцца сапраўды было чым. Народныя ўмельцы і рамеснікі ахвотна прапаноўвалі свае вырабы, кожны з якіх мае магічны сэнс. Вось такія маленькія гаршочкі, яны называюцца шаптункі. Калі заўгодна, хазяйка бярэ яго і шэпча туды нейкае пажаданне. Пашаптаўшы, яна яго весіць недзе там, дзе яна часцей за ўсё знаходзіцца. Майстры ахвотна дзяліліся сваімі сакрэтамі, давалі майстар-клас па кераміцы, фларыстыцы і разьбе па дрэве. Спрадвечна беларускія промыслы, якія карысталіся попытам у нашых продкаў. А гасцінныя гаспадыні ветліва запрашалі пасмакаваць беларускія стравы. Сталы проста ламеліся ад пачастункаў. А падбадзёрвала настрой беларуская песня. Упершыню да сямейнага адпачынку на прыродзе далучыўся сталічны беларускамоўны гурт «Рэлікт». Удзельнікі свята актыўна падпявалі музыкам, дэманструючы сваю еднасць і салідарнасць
салідарнасць з беларускай песняй. У нас мядовы кірмаш у Заронова. Нарэшце заронаўская сталіца мядовая, яна показала свой статус. У нас ёсць разбяры, у нас ёсць фларысты. У нас, вось як можна зараз пачуць, паўсюль спяваюць песні, дзякуючы Сержуку Доўгушаву, салісту Белдзяржфілармоніі. Вось такое свята атрымалася, я думаю, што яно будзе мець працяг, як атрымалася выпускным Іванова, вельмі вялікі. Ды і адпачыць душой можна толькі на сямейным свяце, дзе ўладарыць любоў і павага да роднай мовы і культуры. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны, Віцебскі раён. На гэтым тыдні адзін з самых вопытных журналістаў тэлерадыёкампаніі «Віцебск» Святлана Паўлаўна Макаева адзначыла юбілей. Захавальніца творчых традыцый кампаніі, для маладых калег яна заўсёды прыклад адказнасці і прафесіяналізму. Працуе рэдактарам аддзела падрыхтоўкі праграм. Святлана Макаева – журналіст з багатым вопытам, якому смела даручаюць адказныя і складаныя заданні. Мы віншуем паважаную калегу з днём нараджэння і жадаем ёй усяго самага найлепшага. Яна прыйшла на віцебскае тэлебачанне ў 1974 годзе. Маці падказала, што аб'яўлены конкурс дыктараў. Адважылася, само сабой выйграла і засталася працаваць. А па-іншаму і быць не магло. Святлана Макаева быццам была народжана для экрана. Прыгожая, інтэлігентная, працаздольная. Заўсёды цудоўна выглядае ў кадры, вельмі адказна падыходзіць да падрыхтоўкі матэрыялу. Уже более 40 лет я служу телевидению родной Витебской студии, где шло мое становление. И благодаря журналистской работе мне удалось побывать в центре важных событий, которые касались разных направлений нашей области. И самое главное, что на протяжении этих лет я встретила столько замечательных, удивительных, интересных, креативных и бесконечно преданных своему делу людей. И уже только поэтому я могу сказать, что моя жизнь удалась. З таго часу, колькі Святлана Паўлаўна падрыхтавала сюжэтаў, праграм і прэзентацыйных фільмаў, падлічыць немагчыма. Тэмы былі самыя разнастайныя, ад кулінарнага мастацтва да цяжкай прамысловасці. Святлана Паўлаўна заўсёды імкнецца дэталёва вывучыць любую тэму, за якую яна бярэцца, і данесці яе простымі панятнымі словамі гледачу. Але пры гэтым яна сама вывучае яе, нібы прафесіянал, які працуе ці на той фабрыцы, ці на заводзе. І заўсёды она ведая, про что она говорит. В образе Светланы Павловны, наверное, определяющая черта – это ее работоспособность. Я хочу сказать, что Светлана Павловна даст фору любому молодому сотруднику телерадиокомпании «Витебск», вот благодаря своей работоспособности, желанию работать, любви к своей работе. И, наверное, это главная ее черта. Очень организованный, ответственный, всегда готовый к монтажу. Она очень уважительно относится к своим коллегам. И с таким уважением и трепетностью относится к своим героям своих сюжетов. Для малодшых калег Святлана Паўлаўна стала узорам і сапраўдным сябрам. Заўсёды ў форме, добра апранутая, падцягнутая. Што казаць, жанчына года Беларусі, адным словам. Гэтага звання Святлана Макаева была ўдастоена ў 2011 годзе у номінацыі за ўклад у духоўнае адраджэнне нацыі. Безусловно, Светлана Павловна – это пример для подражания, это пример профессионала, то, как нужно относиться к своей работе. Это пример женщины, у нее безупречный вкус, это пример бабушки, матери, то, как она с каким трепетом относится к своим детям. Это, конечно, иногда просто до дрожи воспринимаешь. И мало кто знает, что Светлана Павловна еще и рукодельница. Она прекрасно вышивает, и когда у меня родился сын, она подарила небольшую работу, и на ней был вышит ангелочек. И, наверное, она действительно тот ангел-хранитель, который бережет близких людей, и она совершенно безотказный человек. Наверное, кто бы к ней ни обратился, она всегда придет на помощь. Будь то это друзья, коллеги, знакомые знакомых, она никогда не может остаться равнодушной. Яна знайшла сваё шчасце ў прафесіі і ў сямейным жыцці. Сёлета адзначыць залатое вяселле з любімым мужам. Шчаслівая маці 2 цудоўных дачок і бабуля 7 унукаў. А яшчэ яна любіць песні Тіны Тёрнер і можа кінуцца ў драйв на канцэрце Би-2. Ці многія з вашых калег у свае 70 здольныя на такое. Наша Святлана Паўлаўна з лёгкасцю. Тацяна Івановская, Александр Прыстаўка, навіны Віцебска.
З нагоды юбілею Святлана Макаева прымала віншаванне не толькі ад сваіх калег, журналістаў у віцебскай студыі тэлебачання. Яе ўзнагародзілі ганаровай граматай нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь, граматамі Саюза журналістаў, Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі і іншых арганізацый. У тым ліку тых, з якімі Святлана Паўлаўна супрацоўнічае на працягу многіх гадоў. Творчая група інфармацыйнай праграмы «7 дзён» далучаецца да ўсіх віншаванняў і цёплых слоў, якія прагучалі у адрас Святланы Макаевай у дзень яе нараджэння. А нашым гледачам мы жадаем такога ж бясконцага аптымізму і адданасці сваёй справе, як у нашай калегі. Убачымся роўна праз тыдзень. Да сустрэчы!